Гандаль на бядзе беларусаў і затрымання яны прадавалі месцы ў чарзе на ўезд у Польшчу на памежным пераходзе Варшаўскі мост. Больш за 10 чалавек затрымалі сілавікі. Кошт за месца ў чарзе сягаў нават 200-300 рублёў. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны, а далей у нас. Знішчальнік у беларускім небе і паляванне на беспілотнік, прынамсі 2 выбухі і збіты дрон у Ельскім раёне упершыню ад пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Вайсковаслужбоўцы Беларусі дапамагаюць Збройным сілам Украіны в агульнай справе перамогі над расійскай імперіяй. Цьмяная справа дэпартацыі беларусаў са Швецыі, факты і фейкі ў айчыннай медыапрасторы. Гэта сапраўды чалавек, які памёр. Зараз я не магу быць на 100% упэўнены, што ён сапраўды памёр у тюрме. Пральныя машыны, падгузнікі, шпалеры ды іншае. Адказ на санкцыі ўрад забараніў увоз тавараў з гэтак званых недружалюбных краінаў. Гэта зроблена для таго, каб медыйна і з пункту гледжання піару больш дэманізаваць прынятыя Еўрапейскім Саюзам санкцыі. А на пачатак надзвычайная сітуацыя ў беларускім небе і ўпершыню ад пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Баявая авіяцыя Беларусі ўначы збіла расійскі ударны беспілотнік тыпу «Шахед». Ці маглі знішчыць небяспечную цэль без асабістага загаду Александра Лукашэнкі? І навошта расійская армія накіроўвае смертаносныя дроны ў нашу краіну? Руслан Ігнатович. Упершыню паветраныя сілы Беларусі збілі расійскі баявы дрон. Пра гэта паведаміла маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Інцыдэнт адбыўся ў ноч на 29 жніўня над Ельскім раёнам на Гомельшчыне. Дрон камікадзе праляцеў беларускую мяжу падчас чарговай атакі Расіі на Украіну. Як сцвярджае беларускі гаюн, знішчальнік каля 20 хвілінаў спрабаваў перахапіць парушальніка. Каля 4-й раніцы ў небе над Ельскім раёнам было чуваць 2 магутныя выбухі і відаць яркія выбліскі. Збіццё «Шахеда» прывітаў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы Вадзім Кабанчук. Я зычу беларускім летунам наращиваць памеры збівання шахедаў і іншых паветраных цэлей, якія заходзяць на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. І гэтым самым я сведчу, што вайсковаслужбоўцы Беларусі дапамагаюць Збройным сілам Украіны в агульнай справе перамогі над расійскай імперіяй. Паводле украінскага палітолага Уладзіміра Фесенкі, загад збіваць расійскі «Шахед» у Беларусі мог даць толькі адзін чалавек – Александр Лукашенка. Це сигнал Заходу про те, що Білорусь нібито нейтральна. Гэта сігнал Заходу, што Беларусь нібыта нейтральная, што яна не ёсць бокам вайны супраць Украіны. І яна дэманструе, што ёй не падабаецца, калі расійскія беспілотнікі залятаюць на тэрыторыю яе краіны. І, магчыма, гэта сігналы і расейцам, таму што перыядычныя залёты ў простым і пераносным сэнсе расійскіх беспілотнікаў на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь ёсць патэнцыйнай небяспекай. Днямі 26 жніўня камандуючы паветранымі сіламі Украіны Мікола Алышчук паведаміў, што 2 расійскія ударныя дроны заляцелі на тэрыторыю Беларусі. Гэта не першы выпадак. У сярэдзіне ліпеня украінскія паветраныя сілы таксама заяўлялі пра парушэнне паветранай прасторы Беларусі расійскімі дронамі «Шахед». Паводле адмыслоўцаў, залёты расійскіх дронаў у паветраную прастору Беларусі наўмысная акцыя Масквы. На мій погляд, абсолютно не випадково. На мой погляд, абсалютна не выпадкова, калі расійскія беспілотнікі залятаюць, напрыклад, на тэрыторыю Польшы. Яны манеўру робяць. Яны такім чынам заходзяць для нападу на Львоў або на іншыя аб'екты на захадзе Украіны праз тэрыторыю Польшы. Гэта манеўр, каб яшчэ і заблытаць украінскую сістэму супраць паветранай абароны. Думаю, у выпадку з тэрыторыі Беларусі гэта падобны манеўр. Безумоўна, гэта ўжо закладзеныя загадзя палётныя маршруты. І я думаю, тут адбываецца 2 рэчы. Першая, гэта яны абходзяць зоны супрацьпаветранай абароны Украіны з розных бакоў, каб ударыць па Украіне. Другая, это дэманстрацыя рэжыму Лукашэнкі, каб ён памятаў, хто у хаце гаспадар.
Нягледзячы на гэта інцыдэнты, нотаў пратэстаў на адрас Расіі з Менску не было. Руслан Ігнатович, Белсат. Быў скандал і медыйны шум, але потым пытанне. Гісторыя з дэпартаванымі са Швецыі беларусамі, якіх нібыта затрымалі на мяжы, грымнула ў беларускіх СМІ, але пазней атрымала нечаканы працяг. Журналісты і праваабаронцы высветлілі, што беларусы распаўсюдзілі пра сябе і сваякоў непраўдзівыя звесткі. Давайце яшчэ раз прыгледзімся справе. Наконт прымусовай дэпартацыі са Швецыю ў Беларусь маці і сына стала вядома са шведскіх медыяў. Як сцвярджаецца, яшчэ на мінулым тыдні ў кайданках гэтак патрабуе працэдура. Іх даставілі ў Літву, а адтуль на мяжу з Беларуссю. Гэтак сталася, бо міграцыйная служба Швецыі адмовіла абаім беларусам у палітычным прытулку. Гэта беларусы, якім пагражаў палітычны пераслед, гэта не выбітныя дзеячы. То есть у іх справе ёсць паперы, якія паказваюць, што яны прымалі ўдзел у пратэстах. Родныя дэпартаваных беларусаў сцвярджаюць, што на мяжы прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі арыштавалі сына. Недакладнай у гэтай справе сталася інфармацыя, нібыта бацька сямейства быў палітычным вязнем і памёр у жодзінскай турме. Журналісты і праваабаронцы прыйшлі да высновы, што дакументальныя сведчанні гэтага, перададзеныя сям'ёю ў шэраг незалежных медыяў, падробленыя. Гэта сапраўды іх не родзіш. Гэта сапраўды чалавек, які памёр. Зараз я не магу быць на 100% упэўнены, што ён сапраўды памёр у тюрме ці не. Таму што у праваабаронцаў, не праваахоўнікаў, а праваабаронцаў ёсць няма дадзеных, што гэты чалавек навогул быў у турме. Праваабаронцы схіляюцца да думкі, што наяўнасці ў сям'і нібыта палітычнага вязня сваякі памерлага хацелі паўплываць на пастанову міграцыйнай службы Швецыі. Зараз у Швецыі таксама ёсць вельмі шмат беларусаў, якім пагражае дэпартацыя, якім адмовілі ў прытулку. І гэта выпадкі, якія добра известны. У прыватнасці гэта аператар Сергея Тихановского, Константин Сирогин. Зміцер Вассерман дадаў, адмову ў палітычным прытулку атрымліваюць прыкладна 98% беларусаў. Швецыя мае састарэлую інфармацыю пра нашу краіну. І ўжо восенню на просьбу Народнай амбасады Беларусі шведскае міграцыйнае агенцтва мае перагледзець справы наконт прытулкаў для нашых суайчыннікаў. А цяпер пра вартасць словаў узурпатара. Лукашенка перад камерамі просіць дзяржаўныя СМІ не валіць на яго карысць падчас будучай прэзідэнцкай кампаніі, а, цытата, аб'ектыўна паказваць людзям, што зроблена за мінулы перыяд. Пра гэта дыктатар заявіў на нарадзе з прапагандыстамі. Ох, каб тыя прыслухаліся ды паказалі хаця б палову праўды. Але гэта пра мары, а вось пра што яшчэ вялося на сустрэчы ў нашым аглядзе. Медыі будуць граць адную з галоўных роляў у прэзідэнцкай кампаніі 2025. Пра гэта распавёў Лукашенка на нарадзе ў пытаннях інфармацыйнай палітыкі. Выдаў ён і інструкцыю адказным ад прапаганды. У нас есть немало недостатков. Ну что поделать, у всех они есть. Но сделано немало, и надо это людям показать. А люди пусть уже определяют, что им делать и кого выбирать. Поэтому очень важен вопрос подготовки средств массовой информации к предвыборной этой кампании. Лукашенко пахваліў ініцыятыву са стварэннем яшчэ аднаго дзяржаўнага тэлеканалу першага інфармацыйнага для асвятлення ўнутранага і вонкавага парадку дня. Накинув петлю на шею мне там и белорусскому народу, вы хотите, чтобы мы вас защищали? Мы это делать не будем. Ну зачем нам что-то приписывать, к примеру, и пропагандировать, и врать? Зачем? Мы покажем истинную политику. То самое по украинскому кризису. Гаворачы пра сусветныя СМІ, дыктатар чарговы раз згадаў тэму вайны. Да Лукашенко то, да он гэта, да он завтра отдаст загад, пойдуць туды. Ніякіх загадов, никаких приказов, чтобы идти за пределы нашей страны, не было и не будет. Мы только тогда будем воевать, когда придут к нам с плохими намерениями. Вот и все. Вялося і пра стварэнне беларуска-расейскага медыяхолдынгу гэтак званай саюзнай дзяржавы. Галоўнае, як адзначыў Лукашенка, каб на роўных з Расіяй умовах. Андрэй Сульжыц, Белсат.
Застаемся ў дзяржаўных кабінетах, падгузнікі, шпалеры, лядоўні ды пралкі. Шырокі спіс імпартных тавараў пад забарону. Дзяржава называе гэта контрсанкцыямі, бо датычыць бан гэтак званых недружалюбных краінаў. Толькі б'е у беларускіх пакупнікоў, бо з паліцаў крамаў знікне шэраг тавараў еўрапейскіх вытворцаў ужо праз 1,5 месяца і давядзецца браць хіба больш беларускага. Ірына Юр'ева. Папера, кардон ды апоны. Савет міністраў пашырыў пералік тавараў, якія нельга будзе завозіць з гэтак званых непрыязных краінаў і рэалізоўваць на тэрыторыі Беларусі. Забарона набудзе моц 15 кастрычніка. Пастанову ж сваю чыноўнікі назвалі адказам на пашырэнне з 1 ліпеня санкцыяў еўразвязу супраць рэжыму Лукашэнкі. Гэта зроблена для таго, каб медыйна і з пункту гледжання піару больш дэманізаваць прынятыя еўрапейскім саюзам санкцыі, каб больш іх крытыкаваць і казаць, што вось еўрапейцы дрэнныя, а мы добрыя. Стала болей тавараў, якія асобна будзе забаронена завозіць з Польшчы, Чэхіі і краінаў Балтыі. Гэта сярод іншага падгузнікі і пялюшкі, сумкі і валізы, а таксама пральныя машыны і лядоўні. Аднак абмежавальныя захады чыноўнікаў не будуць датычыць тавараў, якія грамадзяне завозяць у нашу краіну для асабістага карыстання. Таму ускосна такая забарона выглядае як спроба абараніць айчынных вытворцаў ад замежных канкурэнтаў, мяркуе адмысловец у міжнародных эканамічных стасунках Алесь Чайчыц. У вас будет дрэнная продукция, дорогая, якую люди не купили б у неких таких по объективных причинах, по объективных меркаваннях, але тому, что им больше няма чего купляць, яны будут вымушаны гэта купляць. И, конечно, у вытворцаў гэтых не будзе стымулаў паляпшаць якасць, паляпшаць цанавую прапанову. Якасцю айчыннай прадукцыі Лукашенка асабліва ганарыцца. Прынамсі, сёлета адзначыў, цытата, нядрэнныя лядоўні і пралкі. Таму і задачы новапрызначанаму ў сакавіку генеральнаму дырэктару прадпрыемства «Атлант» паставіў адпаведныя. Может, надо на что-то еще выходить, что-то делать. Но надо это раскрутить. Надо, чтобы это продавалось и покупали наши люди. Другі асноўны рынак збыту для таго ж «Атланту» – Расія. Аднак праблемы з пастаўкамі прадукцыі ў, здавалася б, прыязную краіну-суседку сёлета адзначыў сам Лукашенко. Объемы экспорта холодильников, морозильников еще вчера востребованных сократились почти в 2 раза. Такая ж тэндэнцыя і з экспартам іншых прамысловых тавараў. Рэжым прызнае, што беларускія вытворцы губляюць пазіцыі на расійскім рынку, у тым ліку праз канкурэнтаў з Кітаю, якія прапануюць ніжэйшыя цэны. Патэнцыялы несупастаўляльныя, і беларускім вытворцам складаней і складаней будзе канкураваць. Беларусь павінна адчыняць эканоміку, павінна прыцягваць замежных інвестараў, павінна наладжваць кааперацыю з замежнымі інвестарамі. Пакуль жа рэжым усё часцей кажа пра дыверсіфікацыю рынкаў. Сёлета Лукашенка заклікаў чыноўнікаў арыентавацца на гэтак званыя краіны дальняй дугі. Маўляў, у Афрыцы, Паўднёвай Амерыцы ды Азіі вялізны попыт на беларускую прадукцыю. Ірына Юр'ева, Белсат. Добрая навіна для вучняў і іх бацькоў. З 1 верасня школьнікі атрымаюць права бясплатнага праезду ў грамадскім транспарце на любым маршруце. Правілы льготаў перагледзеў Савет міністраў. Раней цягам навучальнага года школьнікі маглі бясплатна ездзіць ад месца пражывання да навучальнай установы і назад. Цяпер маршрут не абмяжоўваюць. Кантралёру неабходна будзе паказаць даведку са школы або білет вучня. Правіла будзе дзейнічаць у аўтобусах, трамваях, тралейбусах і метро. Пры адпаведнай пастанове мясцовых уладаў яшчэ і на чыгуначным транспарце і прыгарадных аўтобусах. Не плаціць за квіткі ў гарадскім транспарце школьнікі змогуць з 1 верасня і да 30 чэрвеня. І навіна для тых, хто сочыць за лёсам заснавальніка Telegram. Паўла Дурава выпусцілі з-пад арышту пад заклад у памеры 5 мільёнаў еўраў. Мільярдэру і стваральніку папулярнага месенджера, аднак, забаранілі пакідаць тэрыторыю Францыі, ды забавязалі двойчы на тыдзень адзначацца у паліцыі. У дачыненні Дурава вядзецца расследаванне аб падазрэнні ў здзяйсненні 12 злачынстваў. Сярод іх кіраванне платформай, на якой ідзе супрацьпраўная дзейнасць, адмыванне грошай, суўдзел у распаўсюдзе парнаграфіі з непаўналетнімі ды незаконнае абарачэнне наркотыкаў.
бізнесоўцу можа пагражаць да 10 гадоў пазбаўлення волі. Затрымалі Паўла Дурава 24 жніўня ў аэрапорце Ле Бурже у прадмесце Парыжу, куды ён прыляцеў з Азербайджану. Паводле інфармагенцтва Reuters, пачатак следства не азначае, што Дураў паўстане перад судом. Рашэнне указвае на тое, што суддзі бачаць у справе дастаткова падставаў для працягу расследавання. Пры гэтым яно можа доўжыцца гадамі, а можа быць закрытае. Пачатак новага навучальнага года ўжо праз некалькі дзён, а гэта вяртанне не толькі да урокаў, але і да сяброў. Нехта ідзе ў выпускны клас, нехта толькі пачынае. Мае быць урачыста і святочна. Але як быць, калі ў краіне ідзе вайна? Навучанне адбываецца онлайн, у бомбасховішчах або ў школах, якія працуюць наўпрост у метро. Гэтак школа выглядае ў Харкаве, які абстрэльвае Расія. Пра жыццё і навучанне дзяцей у прыфрантавым горадзе Дар'я Чульцова. Ты хотела бы остаться за границей? Ты хотела бы застаться за мяжой? Не, хочу, чтобы в Украине... Не, я просто хочу, каб ва Украине не бахала. Не бахала. 7гадовая Аня жыве разам з бацькамі ў прыфрантавым Харкаве, які часта зазнае масаваныя атакі з боку Расіі. На летніх канікулах будучая другакласніца правяла 15 дзён за мяжою. Там нет тревог, и не надо постоянно куда-то идти. Там няма трывог, не патрэбна пастаянна кудысьці ісці. Усё працуе. Калі ты едзеш, ты не бачыш, што ўсе дамы пабітыя. Не так, ого, як пабіта. Травень гэтага года выдаўся асабліва цяжкім. Расійская армія пачала наступ на поўначы Харкаўскай вобласці, а абстрэлы самога гораду ўзмацніліся. Когда тревога была все время... Калі трывога была ўвесь час, гэта ў траўні. Яны не выходзілі з бомбасховішча. Лагеру ў гэтай школе не было, бо ўвесь час трывога. Было зразумела, што яны прасядзяць увесь час у падвале. Не было сэнсу. Сям'я дзвюх школьніц Евы і Дыяны абрала онлайн-навучанне ў дзяржаўнай школе. Але мама дзяўчатак Венера распавядае, што заняткі могуць перапыніцца ў любы момант пры адключэнні электрычнасці. У мінулы навучальны год заняткі спынялі падчас кожнай паветранай трывогі. Я тэлефаную: Ева, як вы? Заняткаў не было, таго не было, гэтага не было. Англійская – гэта зусім балючая тэма. Мы цяпер пачалі займацца з Евай англійскаю. Я спадзяюся, будзе вынік. Я люблю гуляць з сяброўкамі. А сяброўкі з'ехалі. Пры занятках онлайн бракуе не толькі ведаў, але і сацыяльных зносінаў. Маці Евы распавядае, што дачка стала больш замкнёнаю, сумуе без сяброў, бацькі якіх выбралі з'ехаць з краіны. З пачатку поўнамаштабнага ўварвання ў Харкаве ды вобласці былі пашкоджаныя сама меней 338 навучальных установаў, піша мясцовае выданне «Інфосіці». 4 школы былі цалкам знішчаныя. Першым разбамбавалі Харкаўскі ліцэй. Цяпер улады Харкаўскай вобласці ўзяліся за будаванне бяспечных навучальных установаў пад зямлёй. Адна з такіх школ неўзабаве адчыніцца за 30 хвілінаў язды ад Харкава. За одну змену яна зможа прыняць болей за 260 дзяцей. Дзеці будуць мець магчымасць навучацца офлайн, бо ўжо 3 гады нашыя дзеці навучаюцца онлайн. Вы разумееце, што гэта без зносінаў, без сацыялізацыі. Гэта вельмі дрэнна, і неабходных ведаў дзеці не атрымліваюць. У школе будзе 9 класных пакояў, вялікая актавая зала, медычны пункт і пакой для яды. Дзеці змогуць паўнавартасна вучыцца, як у звычайнай школе, пры гэтым у бяспечных умовах. Час падлёту ракеты вельмі кароткі. Не зможам эвакуяваць дзяцей у бяспечнае месца. Таму яны будуць адразу прыходзіць туды, разыходзіцца па класных пакоях, і непасрэдна навучанне будзе ў абароненых бяспечных умовах. Падземная школа мае адчыніць свае дзверы для школьнікаў з 1 кастрычніка гэтага года. Нягледзячы на гэта, ніводнае дзіця Харкава, як і ўсёй Украіны, не можа быць у бяспецы, пакуль Расія вядзе агрэсіўную вайну супраць Украіны. Дар'я Чульцова, Белсат. І гэта ўсё ў аб'ектыве, а праз момант Белсадзум. Вітаўцеўчык з госцем разбіраецца, што стаіць за збіццём расійскага беспілотніка ў беларускім небе. Абавязкова глядзіце, а таксама нагадваю, што аднавіў працу наш сайт belsat.eu. Калі для вас гэта бяспечна, карыстайцеся. Дзякуй, Сергей Пацасонны. Да сустрэчы ў эфіры.